Інжынер-эколог Юрась Меляшкевич, кіраўнік Чарнобыльскай камісіі партыі БНФ. Юрась, вітаем. У Беларусі ёсць астравецкая АЭС, і зразумела, што няма людзей, якія б адносіліся да яе там неяк нейтральна, ёсць ці за, ці супраць. Вось як вы гэта ацэньваеце, як такі від здабычы вось гэтай энергіі, а таксама як экалагічны фактар, які можа паўплываць на Беларусь? Вы за, для пачатку, вы за ці супраць? Атомная станцыя ў Караценька, вы за ці супраць? Я супраць таго, каб атомная станцыя была расійскага ўзору. Гэта станцыя, якая з'яўляецца для нас небяспечнай, яна залежна тэхналагічна ад Расіі, мы залежым ад карпорацыі ТВЭЛ, якая пастаўляе з Расіі топліўныя элементы, мы залежым ад таго, хто прыме адпрацаванае паліва. А Расія зараз пад санкцыямі. Гэта санкцыі. таксама ўплывае і на нашу астравецкую АЭС. Ну, трэба сказаць, што Росатом дасягнуў пэўнага ўзроўня незалежнасці тэхналагічнай, і таму яны могуць падтрымліваць свае тэхналагічныя цыклы. Таму гэта хутчэй пра тое, што нас закупорваюць у гэтым расійскім палітычным і тэхналагічным вакуумным такім месцы. А ёсць нейкія тэхналогіі больш сучасных краінаў, якія лепей працуюць з гэтай энергіяй? Ну, в свеце шмат даволі вытворцаў, якія займаюцца пастаўшчыкоў электраэнергіі з атамных станцыяў. Гэта і Японія, гэта і Великабрытанія, кампанія Westinghouse, гэта Арэва французская. Ёсць цэлы шэраг прадпрыемстваў, якія займаюцца вытворчасцю атамных рэактараў, і нават у нейкі момант яны сталіся вытворцамі тых топлівных элементаў, якія заменілі для Украіны, напрыклад, расійскую атамнае паліва для іх атамных рэактараў. А вы ж, Юрась, самі перасяленец. Так. Вы са Слаўгарада? Так. Колькі гадоў вам было? 3,5 гады, мне было ў 86-м годзе, калі выбухнуў рэактар на АЭС. А ці памятаеце, што сам пераезд, новы дом, як... Вядома. Я пераехаў уже не значна больш сталым узросце, тому што вельмі доўгі час наша сям'я нажыла на забруджаных тэрыторыях, бо мы патрапілі ў тую зону, якая называлася зонай вольнага адсялення. І людзі там знаходзіліся доўгі час на гэтым месцы, пакуль улады дасягнулі нейкага ўжо мажлівасці перасяляць і гэтыя тэрыторыі. Прычым яны далі проста мажлівасць спрыяння па адсяленню, не даючы там адразу ўсіх неабходных там умоваў. Мы мянялі сваю кватэру, переезжали уже, обменявши ее на ту квартиру, которая у нас была в Славгороде. А куда переезжали? Мы переехали со Славгорода у Малиновку, микрорайон у Менску. Але гэта была такая частка горада, як кажуць, чарнобыльскія дамы, ці гэта... Да, это было такое чарнобыльское гетто, можно сказать, где жили люди з... Ну, я заселился непосредственно в той подъезд, где жили жыхары Слаўгарадчыны. Надо мной жыў дырэктар школы гайшынскай, у якой працавала моя бабуля, якая сябравала з гэтым дырэктарам школы. І таму, ну, для мяне шмат якія людзі былі знаёмыя. Насупраць дзверы ў дзверы мы жылі з людзьмі з вёскі Засожской, и, ну, тому мы как бы разумели один одного и ведали наши семейные... Слухайте, а цікава, а вярталіся калі-небудзь у Слаўгарад? Безумоўна, шмат разоў. Я ездзіў пасля... Кватэру сваю бачылі? Я кватэру толькі глядзеў звонку, і вось 2 гады таму, калі я выйшаў з турмы, я наведаў Слаўгарад і падняўся на тую лесвічную клетку, там, дзе была моя кватэра. І пастукаўся ў дзверы да маёй суседкі, цёці Томы, і мы пасядзелі з ёй вельмі так эмацыйна паразмаўлялі. Бо там людзі жывуць. Моя суседка жыве в тым же самым доме, у той самай кватэры, як і 40 гадоў таму. Вельмі істотная таксама праграма, якая была, калі беларускія чарнобыльскія дзеці ездзілі да замежнікаў аздараўлюцца, кажуць. Вы былі таксама такім дзіця, і вы ездзілі да Італіі. Можа, ёсць нейкія ўспаміны, і таксама, дарэчы, пра адносіны з замежнікамі, бо ёсць такія чуткі, вось у Інстаграме я чытала, што былі замежнікі, якія уяўлялі сабе Чарнобыль такім, што калі дзеці прыязджалі, там пралі іх адзенне, так неяк рабілі нейкія працэдуры, каб таксама
не захоўвалася гэтая ўся таксічная. Цікава, вы павярнулі гэтае пытанне, тому што мы заўжды прыязджалі ў сваём адзенні і заўжды з'язджалі ў адзенні, якое нам купілі нашыя мама, італьянскія мама і папа называлі іх. Але гэта не з-за таксічнасці гэтых Можа быць, адзень. з-за таго, што гэтыя рэчы выглядалі зусім не так, як прынята ў Еўропе на той час. І мы выглядалі вельмі сціпла, калі не сказаць трошкі болей. А самыя яркія ўспаміны, гэта хіба першыя дні, калі я прыехаў в Італію, і ноччу, калі я прачнуўся раптам, я зразумеў, што я адзін, што мамы няма, што нікога няма, мне 9 гадоў, я расплакаўся. Зразумела. Ніхто не прыйшоў, но раніцай Недда, гаспадыня гэтай сям'і, сказала: Юрий, я твоя італьянская мама. Ага. Супакойся, все в порядку. Я пасля гэтага не плакаў і быў вполне сабе суцішаны яе словамі. Якая частка Італіі? Гэта цэнтральная частка, гэта Адрыятычнае ўзбярэжжа, правінцыя Тэрамо, насупраць Рыму, 170 кіламетраў праз горы. Колькі год вам было? 9, это быў 92-93 год. Гэта першы раз, калі вы патрапілі за мяжу? 92 гэта першы... Так. Ну, за мяжу. Я ездзіў у Расію. Я лічу, што гэта сям'я, з якой я... Это Робби, і гэта сабачка Поллі. Гэта вось сям'я разам з бабушкамі, дзедушкамі, да, гэта мы на Адрыятычным морі разам з Робби дуреем. Там можна ўбачыць вось наш культурны код. Да? Мы привезли не свой нейкі нацыянальны каларытны выраб, а прыехалі з самаварам. І гэта было так... Цяпер я разумею, наколькі гэта крынжова было. Вельмі цікава, што беларускія дзеці атрымалі такі досвед размаўляць з замежнікамі, нешта разумець, там тавары, ежа, свет, які ты бачыш. І мне падаецца, вось дзеці, якія ездзілі па чарнобыльскай праграме, гэта таксама такое пакаленне адукаваных, больш такіх людзей, якія бачылі свет. Дарэчы, я вазіў дзяцей у Італію, бо я вывучаў тады ўжо ў ім'язе італьянскую мову, і мы кожнае лета вазілі дзяцей у Італію. Але ж моя частка гэта была северная. Мілан, Бергамо... Я прилетаў в Мілан. Я 2 разы летаў в Італію праз розныя аэрапорты. Першы раз это было праз Мілан, а другі раз мы прилеталі праз вайсковы аэрадром на Пескара. А таксама ведаем, што першы заробак адбыўся ў Італіі. Безумоўна, так. 9 год. Насамрэч не першы, тому што я падобную працу я выконваў у сябе на радзіме, у бабулі ў вёсцы. Але грошы такія, як былі ў Італіі, а што гэта была за праца і колькі атрымалі? Ну, прилично, я скажу. Мне пашчасціла тое, што сям'я, в якой я быў, яна была даволі такая, састаятельная. Глава гэтай сям'і, Дамініка, і ён працаваў у банку. А ягоная, відаць, сям'я старэйшая, бабулі, дзядулі, яны жылі ў сваім прыватным такім апартаментах, дзе быў вялікі камін. І летом яны нарыхтовывалі, як і ў нас, дровы для наступнай зімняй, так скажем, зімняга перыяду. І ім привезлі гару дроваў, і нас попросілі разам з Робі скласці гэтыя дровы ў скірду. Ну, паколькі для мяне гэтая праца была абсолютно арганічная, натуральная, то мы з Робі вельмі хутка склалі гэтую скірду, но она, дарэчы, атрымалась даволі вялікая. Дровы былі не такія, як у нас у Беларусі, абсолютно, я скажу, наши лепшыя. Але за гэта мы атрымалі по-моему, ці 1000, ці 2000 лір. Гэтага было дастаткова, каб просто нам двоих гуляць. Там побач ёсць такі файны горад Альба-Адрыятика, дзе адбываецца розныя фестывалі, там просто это цуд такі Диснейленд на мінімалках. І вось мы ў тым Альба-Адрыятикі мы правялі некалькі цудоўных гадзінаў, гуляючы ва ўсі падряд гульні. Я все попробовал, все, что только можно. И стрелялки, и бегалки, и гонялки, все, что было там, я все это пожил. 10-30 евро на сегодняшний день. Я не могу сказать. Я не памятаю, 10 так. Это были там, мне дали 2 бумажки. Сур'ёзна, на той час это был сур'ёзны заробак. Ну, для Італії мне хапіла. Мне хапіла для маего зонного вечеринки. А вы пасля кіравалі, вы з'ездзілі ў Італію, калі былі малым
Потым вы кіравалі чарнобыльскай камісіяй партыі БНФ і таксама апрача іншага арганізоўвалі аздараўленне беларускіх дзетак. Што зараз Ой, гэта было не зусім аздараўленне, гэта хутчэй быў маніторинг. Таму што я ўжо быў на той час даволі сталым еще маладым чалавекам, і я працаваў разам з такім знаным вельмі навукоўцам, акадэмікам Іванам Нікітченка, які, ягоная фактычна была, наверное, найвышэйшая чалавечая жыццёвая роля. Гэта той чалавек, які ратаваў беларусаў ад Чарнобылю. Бо ён быў вельмі дасведчаны ў пытаннях харчовай бяспекі, і ён займаўся тым, што адсочваў разам з інстытутам Белрад, з прафесарам Нестеренко, накапленне дозаў радыяцыі ў дзетак, якія все яшчэ працягвалі пражываць на забруджаных тэрыторыях. І вось мы разам з ім, мы адпраўляліся в экспедыцыі, везлі з сабой апарат СІЧ, і там выміралі ўзровень радыяцыі, быў аператар сертыфікаваны. Я хутчэй удзельнічаў як арганізатар, менеджер, які дапамагаў гэта рабіць. І пасля яны, спецыялісты, которые былі з намі, яны выпісвалі пэўныя парады, рэкамендацыі для дзетак, у якіх абнаружвалі пазавышаны ўзровень радыяцыі. А што зараз з гэтымі праграмамі ці Все аналагічна? закрыта. Больше дзяржава экспрапрыявала полностью права моніторинга накаплення дозаў радыяцыі ў насельніцтва. Гэтыя ўсе мажлівасці больш закрытыя, іх няма. мае знаёмыя італьянцы, да якіх прыязджалі дзеці, яны дагэтуль не разумеюць, а чаму? Яны робяць так, а чаму? Чаму закрылі? Мы ж самі ўкладалі свае грошы, італьянцы кажуць, мы ж самі ўкладалі свае грошы. Мы ж нічога ад дзяржавы беларускай не патрабавалі. Чаму? Гэтыя дзеці ездзяць, глядзяць на шырокі свет, глядзяць, як жывуць у Еўропе. Больш за тое, гэта ўжо не чарнобыльскія праграмы, а адукацыйныя праграмы. Вось так. Яшчэ горш, не трэба развівацца. Дзякуй вялікі, гэта заўсёды дыскусія вось гэтым сканчаецца. З намі быў Юрась Міляшкевіч, кіраўнік чарнобыльскай камісіі партыі БНФ.